Добрый день, еще раз. Меня зовут Игорь Борисов, я являюсь пресс-секретаром компании «Назирання. Право выбора 2018», и мы протягиваем працу нашего пресс-центра у новым помешканні. Як вядома, некалькі гадзін таму нас пазбавілі магчымасці працаваць у паўнавартасным памяшканні прэс-цэнтра у памяшканні арт-прасторы корпус на Машэрава 9. Але, нягледзячы на гэта все не паўплывала на ход кампаніі «Назірання. Права выбару». Агульная інфармацыя. На дадзены момант кампанія «Назірання» здзейсняе назірання на 311 выбарчых участках, працуе 622 назіральнікі. Значит, у час датэрміновага галасавання кампанія выстаўляла 302 назіральнікі на 151 выбарчым участке. За час выбарчай кампаніі нашымі назіральнікамі было падрыхтавана 142 скаргі. Значит, найбольш важкія інцыдэнты, якія мелі месца на сённяшнюю раніцу. Па-першае, было пазбаўлена акрэдытацыі 9 нашых назіральнікаў у Мінску, Магілёве і Віцебску. Таксама былі зафіксаваны чарговыя выбарчыя каруселі. Я нагадаю, што выбарчыя каруселі – гэта такая з'ява, калі па акругі, выбарчай акругі, курсіруе мікрааўтобус, у якім знаходзіцца 5-10 чалавек, якія ходзяць на выбарчыя ўчасткі, якія знаходзяцца на гэтай акрузе, і галасуюць некалькі разоў. Значит, вось такія выбарчыя каруселі былі заўважаны сёння на участку нумар 32 Карбышаўскай выбарчай акругі, таксама на участку нумар 65 у Магілёве, Мінская выбарчая акруга нумар 10. Ну, таксама быў зафіксаваны такі камічны выпадак, калі ў Гомелі на выбарчым участку 56 на Сонечнай выбарчай акрузе нумар 17 пацыенты бальніцы галасавалі не пашпартамі, а сваімі гісторыямі балезняў. Вось караценькі агляд цяперашніх інцыдэнтаў. Я перадаю слова мадэратару нашых дыскусій Алесю Буракову. Дякую, Ігор. Гаспадарства, ну, конечно, мы мусім зараз даць палітычную ацэнку таго, што адбылося. Ігор, спачатку, калі ласка, раскажыце, што адбылося ў арт-прасторы корпус? Чаму мы вымушаны былі пераехаць сюды? Пад ціскам на адміністрацыю, на тых людзей, якія прадастаўлялі нам памяшканне, мы вымушаны былі адтуль пераехаць, таму што на іх ціснулі, каб мы спынілі трансляцыю і каб мы адтуль сышлі. Прычым ціснулі людзі высокапастаўленыя, якія прасілі дакласці аб тым, значит, калі мы пакінем і што у гэтых арендатараў будуць праблемы. Спадарылись, ну, вы як нацыянальны каардынатар мусіце пракаментаваць гэтае здарэнне. Мы разумеем, адкуль былі гэтыя тэлефанаванні, іх было 3, наколькі я ведаю, да? І апошня нават ад вельмі высокага начальніка, што датычна гэтага завода «Гарызонт». Што вы можете сказаць, як ацэніць гэты факт? Я могу сказать только одно, что «Голос правды» никому не подобается. Что зараз это, я вам хочу сказать, что наша держава в роли компетентных органов зрабіла нам вялікую азнаку нашай працы. Яна просто зразумела, што мы файна працуем, мы паказваем асноўныя прабелы гэтага фарсу, які праходзіць, і яна зрабіла ўсё магчымае, што пра гэта менш даведалась людзей. Але я вам хочу сказаць, што зараз, колькі зараз ідзе прасмотраў, такой больш рэклямы, как кампаніі «Права выбора», наша дзяржава даже зрабіць не магла. Глядзіце, давайте вернемся приблизно тыдні на полтора назад, да, і звернемся да сюжэта, які быў паказаны на некаторых тэлевізійных каналах у Рэспубліцы Беларусь. Сюжет называўся «Выборы в местные советы, кому выгодны заранее подготовленные отчеты о нарушениях». Дарэчы, аўтары «Резон» пишут у самого початку, ну, калі мы возьмем текстовую участку гэтага репортажа, да, я процитую, они пишут: «Факты, которые мы сейчас опубликуем, могли бы стать сенсацией, если бы подобная ситуация не повторялась от выборов к выборам». И далее. В нашу редакцию пришло сообщение от якобы участника одного из тренингов по наблюдению за ходом голосования. Они доказывают, несмотря на то, что до дня голосования еще 9 дней, отчеты о нарушениях уже готовы. Но, калі я не памыляюся, насамрэч узору скаргаў ёсць у гэтым сшытку права выбора,
права выбору ўжо шмат гадоў працуе, і насамрэч увесь час там былі вось все гэтыя узоры скаргаў. Як вы лічыце, чаму менавіта цяпер з'явіўся гэты рэпартаж, і як вы будете рэагаваць? Первое. Мы повинны ведать одно, что за 23 года назирания, покуль сюда прошло, мы ведаем, где основная проблема наших выборов. Первое и самое главное, когда мы говорили, открытый, голосный подлик голосов. И мы нашим назиральникам говорим, когда не было открытого голосного подлика голосов, когда вы не бачили каждый бюллетень, вы повинны написать скаргу о том, что это не было. И узор такой скарги? Узор скарги маете. Другое. Ненадлежащее хранение ящиков для голосования. Мы винны разуметь одну речь, что у нас идет досрочное голосование 5 дён, и ящик для досрочного голосования находится где угодно. И наши назиральники потребуют одну самую головную речь, чтобы он был в одном помешкании, был закрыт, и чтобы никто не имел доступа. 52 скарги. И скарга там это есть. И когда мы говорили еще одну речь, что явка, мы, разумеете, коли ласка, мы подличим 10, нам говорят, что у вас было 348 и ваши деньги. У вас есть две речи. Первое – выказать удячность комиссии за то, что вас плохо учили в школу. Другое – написать скаргу, что наш подлик не соответствует. И это так само есть скарга. А другое – кандидату. Представьте свое состояние кандидата, який удільничає у виборах, який провів кампанію, який працював в этой округі, який виставив назиральників, які можуть працювати, а к концу вам говорять, ведайте, сябры, вот досрочное голосование было 80%, проголосовало 79% за того кандидата, за 21% не пошентило в жизни. И мы пропонуем нашему кандидату, коли не было открытого голосного подлика голосов, коли люди не попали в участковые комиссии, написать заявление о непризнании выников выборов. І коли яны зразумелі, што гэта зразумелі нашы назіральнікі, якія зараз падрыхтованы, а я вам хочу сказаць, 611 назіральнікаў лучше падрыхтаваны, чым 60 тысяч чальцоў участковай камісіі. Зараз поглядите, что они робят. Они начинают шукать какие-то законы, чему они должны нравиться. Наши уже про это ведают. И когда мы им показываем свой розум, подрыхтованность и принциповость, тогда возникают такие фильмы. Александр, у меня тогда такое питание. Отрымливается, что вы докладно ведаете, как фальсификуются выборы? Так, разумеете, коли ласка, это уже зразумел. Любой разумный человек уже это разумеет. Скажите, коли ласка, и у чим тогда сенс проводить в черговий раз кампанию права выбора, коли мы докладно ведаем уже, яким чином будет отбываться фальсификация? Але, як сказал господар Николай Козлов, я его часто буду ссылать, документальныя факты, якія гэта пацверджваюць. Бо яны заўжды захаду, яны заўжды говорят, мы все стали чистые. Мы стали, у нас прошла жесточайшая либерализация. У нас все добро. Поглядите, наши все назиральники пишут уже благодарности. Але мы показываем, сябры, у вас проблема тут, тут и тут. И вы винны ведать, что кампания права выбора есть 3 жорстких потребования, за якими мы будем змагаться. Первое. Каждый кандидат имеет своего представника в участковой комиссии. Раз. Другое. Выборы в один день. И третье. Каждый бюллетень бачит каждый чалец участковой комиссии, каждый назиральник. Коли гэта зробить, разумеете, не потребна будет кампания права выбора. Але коли гэта наступит. Александр, ну вернемся еще раз до сюжета. Там у расшифровцы дается ваша прямая цитата, и там кажут, там склоняли ваше имя, конечно, да, и там сказано было, Александр Силков кажа, если не хватает количества людей, мне приходится врать, потому что люди рассказывают про это. Про что это вам приходится врать? Там, во-первых, вырезано... Если приходится. Нет, там было вырезано такой факт, что мы, если посмотреть внимательно, что мы назираем у сильных кандидатов. И мы всегда просили, что перед тренингом кандидат выступает и начинает говорить о том, что почему люди должны идти в этот день на участок, почему они 5 дней. И выступает так, что говорит, что вы знаете одно, что если выборы были не открытые, а гласные, то мы обязательно будем писать жалобу. После выступления некоторых кандидатов, я хочу сказать, я бы задумался, наблюдать ли у этого кандидата. И тогда фраза звучала так. И мне приходится врать людям, что этот кандидат это дело доведет до конца. Но, к сожалению, когда строил длинную фразу, сумели обрезать, и слово оставили, мне приходится врать людям. Это бакана вырванные из контекста. Мне приходится врать людям, что этот кандидат напишет заявление об итогах непризнания выборов. Ну, мы не могли обминуть этот сюжет, потому что оно подавалось, что мы боимся этой темы, вы принамсі боитесь, да? Скажите, будь ласка, апошнее питання, а як ви лічыце, чаму менавіта цяпер? Ось у 16-му годзе раней былі кампаніі права выбару, тады гэтых рэпартажаў не было. Чаму менавіта цяпер, у 18-му годзе, і гэта не самая галоўная кампанія? Сябры, мы винны разуметь, что, когда проходили прошлые выборы, были международные назиральники.
Им приходилось говорить, как это атрымоўваецца. Это мы, может, уже привыкли, что у нас, грубо говоря, на приватной кватэры можно поставить жучок, послушать чужие размовы, передать, и першие национальные каналы, у якім прошло смена руководства, начинать про это рабіць. А вы лічыце, што жучок был вашай кватэры? Сябры, я не вельмі тэхнічны спецыяліст, але гэта заяву мы будем з хазяінам кватэры рыхтаваць, бо прабачце, калі ласка. Хазяин кватэры ўжо стаіць жучок у яго кватэры. А гэта было на кватэры? Это было на кватэры, и это было рабочее поседжанне, на котором присутствовали наши национальные партийные координаты, на котором мы выступали и размаўлялі. Зразумела. Я зараз попрошу рэжысёра даць адбівку, і ў нашай студыі з'явяцца новыя героі. Дзякуй, Александр. Вяртаемся ў нашу студыю. У нас уже новыя госці. Гэта кандыдат у дэпутаты па Кальварыйскай акрузе горада Мінска Дмітрый Кучук, сябра партыі зялёных. Добрый дзень. Вітанне. І Віктор Янчурэвіч, сябра руху за свабоду, ўжо былы кандыдат у кандыдаты, але тым не менш дзеючы памочнік дэпутата Палаты прадстаўнікоў Ганны Канапацкай. Добрый дзень. Пра што мы будзем гаварыць? Дмітрый, вас спачатку не зарэгістравалі кандыдатам у дэпутаты, вы абскардзілі гэта рашэнне і толькі тады ўжо атрымалі кандыдацкае пасведчанне. Да? Гэтым жа шляхам і вы пайшлі, да? І атрымліваецца, што ў вашым, Віктор, выпадку... Мою скаргу не задаволила не Мінскі гарадскі суд. Выбарчая камісія, не Мінскі гарадскі суд. Не Мінскі гарадскі суд, да. Скажите, калі ласка, а за чего вам выборкамы отмовили? Спочатку вымашали. Ну, как посчитала Фрунзенская избирательная комиссия о том, что у меня была, значит, ошибка в подаче декларации. Хотя, на самом деле, точно такие же декларации я подавал на протяжении, наверное, участия в 3 кампаниях, и тогда таких вопросов не возникало. Но я могу отметить, что Фрунзенская как раз-таки избирательная комиссия, она самая неподготовленная на этих выборах. И вот моментом подачи декларации, ошибки в декларации, как сказала комиссия, была вот эта вот нерегистрация. Виктор, а у вас? Что тычится мне, то я шел шляхом самовылучения и збирал подписи для того, как зарегистрироваться кандидатом. И вот эта позиция, она изъявляется, видать, что слабым месцем у самовылученцев, да, тому что при жаданні можна заўсёды правесці праверку подпісаў з асаблівай прыхільнасцю і знайсці там тэхнічныя памаркі, на падставе якіх прызнаць шэраг подпісаў несапраўднымі і такім чынам скасаваць. Вы лічыце, што гэта прыдзеркі, а насамрэч, што менавіта вам паставілі ў віну? Менавіта паставілі ў віну некалькі лічбаў у нумарах пашпартоў, да, пры тым, што нават былі такія выпадки, что незразумела, ну не зусім выразна была намалявана лічба 0, да, можна было палічыць, што гэта 6. Да? Вось гэта стала падставай для того, што гэта нумар не адпавядае рэчаіснасці, нумар пашпарта. Да, калі вы збіралі подпісы, вы же бачылі, што там прыкладам нечытабельнай лічбы. Чаму вы тады не падкарэктавалі неяк подпіс гэты? Падчас збірання. Справа ў тым, што подпісы збірал я таксама, але збіралі і іншыя сябры маёй ініцыятыўнай групы. Да? І пракантраляваць нумары пашпарту для кандыдата самастойна немагчыма, таму што няма ніякіх базаў для того, каб можна было там па прозвішчы ці там па адрэсе, па прапіске прабіць нумар пашпарта. Да?
Тому та лічба, яка, в принципі, написана зборщиком підписів, ну, я їй, натурально, довіряю, да? Але тут треба розуміти таку річ, що, в принципі, зборщики підписів працюють в польових умовах, да, і фактично записи у підписний аркуш роблять на коленці. Да? Це не то, що сидиш в кабінеті, в який приходять до тебе виборщики, да, і ти взяв в руки їх паспорт, і переписав, і кілька разів перепровірив те, що написав. Да? Але ось у таких умовах польових, в принципі, я допускаю, що може бути чоловічий фактор, да, і можуть бути які описки, там, да, незразумело нешта може бути написано, да? Я гэта допускаю, але ці гэта з'яўляецца якраз таки подставой для того, каб на подставе одной такой помарки признавать несапраўдным подпіс грамадзяніна, які аддал свой голос, поставил подпіс за кандыдата. Мне падаецца, гэта несправядліва. Дмитрий, вы таксама лічыце, што да вас былі такія надзвычайныя нейкія прыдзеркі? Все ж таки падаткавая дэкларацыя, ну, гэта важный документ. Ну, я хочу сказать, что у меня подобная ситуация была на прошлых местных выборах, и тоже тогда не зарегистрировали именно связанные, вот было, значит, ошибки в подписях. А на этот раз, ну, очень необычно, скажем, проходила вся процедура регистрации. Если та же городская комиссия, она формально подошла, значит, к изучению фактов и не слушала совершенно аргументы, которые я приводил, то в суде, ну, хотя я не верю, допустим, в независимость суда и все остальное, но когда я писал жалобу, я немножко допустил такую ошибку, я попросил суд зарегистрировать меня кандидатом, что формально неправильно, то есть нужно, чтобы, значит, суд обязал избирательную комиссию зарегистрировать кандидатом, это было так формально. И вот как при подаче документов судья, может быть, даже это был председатель городского суда, как раз-таки попросил меня исправить. И, значит, и, соответственно, уже жалобу рассматривал другой судья, и вот на основании этих документов, и там была явная ошибка, потому что там действительно нужно регистрировать предпринимательский доход, что это было сделано, но комиссия посчитала, что не было зарегистрировано именно заработная плата, которую получал предприятие, хотя оно было в общем доходе. Если бы я зарегистрировал тогда еще и свою заработную плату, то тогда было бы действительно явным нарушением. Суд, ну, как-то вот такие веские аргументы, при которых невозможно было это все игнорировать, ну вот они приняли решение о том, что я был зарегистрирован. Як вы лічыце, гэта быў элемент такі палітычнага ціску на вас? Ось як вы самі гэта трактуеце? Ну, если говорить про, скажем, наш округ, у нас 9 кандидатов, и у меня самый большой доход среди этих кандидатов. И я знаю, что это является очень важным для тех избирателей, которые голосуют, то есть у кого какой доход. Зная примерно, что я занимаюсь предпринимательской деятельностью, возможно, они хотели как-то просто вас не пустить, потому просто что не пустить, занадто добрая биография отработается. Да, то есть и поэтому, может быть, у нас там тоже идет, значит, рядом подобное предприятие, и там идет на выборах идеолог, а я директор предприятия, то есть они видели здесь какую-то конкуренцию. Я проживаю, опять же, в этом округе, она не проживает. И в этом плане, конечно, они ставили какие-то препятствия для того, чтобы вот как-то не регистрировать. Ну, в конечном итоге зарегистрировали. Зрозуміло. Віктор, ви дзейны памочнік дэпутата Палаты прадстаўнікоў, але апазіцыянеркі, да, Ганны Канапацкай. Магчыма, гэта стало чыннікам таго, што вас не хотели регистрировать? Ну, в принципе, я думаю, что подставой для принятия решения об нерегистрации мог быть нават дрэнны настрой старшыні гарвыканкама ці тады мы мусім казаць не пра выбары, а пра нейкі цырк ці дзіцячы садок. Калі ў яе няма прыкладам настрою, да, то трэба выконваць закон. Да, по законе мусіць рабіцца ўсё. Тым болей, што гэта важная палітычная кампанія. Безумоўна, палітычная кампанія вельмі важная, да, ад таго, хто будзе в принципе, представлять интересы горожан, шмат чего залежит те решения, которые будут приниматься. Да, но глядите, я маю на увазі, что может все ж таки не настрой кіраўніка выканкама, да, а все ж таки ваша датычнасць да апозіцыянеркі і ваше посведчанне
помощника депутата, магчыма, гэта сыграла некую роль? Я перакананы, што оно все в комплексе, і тое, што ў мяне ёсць так, мандат помощника депутата, і вся моя папярэдняя дзейнасць у горадзе Мінску, якую я ўжо займаюсь не адзін год, гэта дапамога гараджанам у вырашэнні праблем там, з ушчыльненнем гарадскіх тэрыторыяў, з пытаннямі захавання зялёных насаджэнняў, удзела ў прыняцці ўвогуле рашэнняў падчас грамадскіх абмеркаванняў, моя актыўная пазіцыя і вот, магчымасць большая магчымасці ў вырашэнні пытанняў праз мандат памочніка. Скажите, а гэта насамрэч нейкія большыя магчымасці? Усё вам дапамагае то, што вы памочнік депутата ці не? Ну, по великому рахунку, сам мандат ён нічого не вырашае, да? А вырашаюць людзі і той, хто займаецца праблемай. Але з дапамогай мандата открываются магчымасці просто по наўпроставай камунікацыі з чыноўнікамі, да, по доступу до чыноўнікаў, тому что, в принципе, звычайнаму грамадзяніну заўсёды трэба записываться папярэдне для того, каб пагаманіць, правесці нейкія перамовы ці просто пагутарыць з чыноўнікам в яго кабінеце. У мяне ж ёсць магчымасць просто прыйсці, сказаць, што я памочнік, у меня там тэрміновая справа, трэба абмеркаваць важнае пытанне, і в принципе, адмоваў ад камунікацыі з боку чыноўнікаў пакуль што не было в маёй практыцы. Дзякуй вялікі, мы чакаем яшчэ пару нашых экспертаў, а зараз пакуль што яшчэ раз сыходзім на паузу. Зноўку вяртаемся ў нашу студыю. Зараз у нас экс-намеснік старшыні Бярозаўскага райсавета дэпутатаў Юрась Губарэвіч. Здаецца, добрый дзень. Добрый дзень. Белазёрскага гарадскога. Белазёрскага гарадскога, прашу прабачэння, Белазёрскага. Гэта было ў 2003 годзе. 2003-2007. Выдатна. І кандыдат у дэпутаты Ілля Дабратор. Калядскае гаспадарства, Юрась, я спачатку с вас хочу пачаць. Да? На жаль, мы ў такіх незвычайных умовах вядзем эфір, да? Мы вымушаны вещаць з запасной пляцоўкі. І у нас была запланавана сустрэча з Вадзімам Бабінам. Гэта ваш паплечнік, здаецца, да? І першае пытанне я хочу задаць па яго кейсе. Да? Гэта чалавек, якога ў Навагрудку спрабаваў завербаваць КГБ. Гэта такі фон сёлетніх выбараў, і цікава было б пачуць вашу ацэнку гэтага інцыдэнта. Нічога дзіўнага, што в дзень выбараў даводзіцца працаваць в незвычайных умовах. Я так ведаю, што вам перашкодзілі, напэўна, тыя ж самыя людзі, якія цікавіліся нашим кандыдатам. У нас ёсць пэўныя спецслужбы, якія займаюцца арганізацыяй выбарчага працэса і адсочваюць яго на ўсіх этапах, пачынаючы ад подбора праўладных кандыдатаў і перашкоды кандыдатам ад апазіцыі. Ось менавіта гэта адбылося ў дачыненні да Вадзіма Бабіна, які, калі яшчэ быў студэнтам у Мінску, зведаў ціск з боку КДБ па месцы вучобы, да яго прыходзілі. Мы надалі агласкі гэты інцыдэнт. Тым не менш, супрацоўнікі не спыніліся, яны працягвалі цікавіцца Вадзімам, праз яго яны спрабавалі даведацца, чым жыве рух за свабоду, якія ёсць планы ў арганізацыі, хто плануе прымаць удзел у выбарах.
унутраныя справы і гэтак далей. А чаму менавіта на яго пачалі ціснуць? Можа ж да вас звярнуцца, вы ж раскажаце Не пра толькі планы, на яго, здаецца. не толькі на яго, недзе паўдзесяткі такіх выпадкаў за апошні год мы зарэгістравалі. Людзі прыходзяць, нам распавядаюць, што так былі спробы кантакта і вербоўкі. Я зрабіў публічную заяву, кажу, што калі ёсць цікаўнасць да руха за свабоду, калі ласка, я заўсёды даступны, гатовы прыйсці у кабінет да начальніка КДБ, яго запрасіць на наш офіс, в прысутнасці сродкаў масавай інфармацыі, публічна мы можам паразмаўляць, бо нам хаваць няма чаго. Ёсць пытанні да дзейнасці зарэгістраванай арганізацыі, калі ласка, задавайце. Хопіць дзейнічаць метадамі вось гэтых 30-х гадоў запалохваннем актывістаў. Скажите, ласка, і што рабіць у такой сітуацыі, калі актывісты палохае КДБ? Публічнасць, максімальная гласка – это адзінае, што можна супрацьпаставіць. Бо калі чалавек падумае, што можна гуляць са спецслужбамі, на нешта дамовіцца, пасля там дазаваць інфармацыю і так далей, гэта бессэнсоўна. У іх ёсць шмат методыкаў, каб уцягнуць свае гэтыя сеці, прымусіць супрацоўнічаць і ў выніку стаць агентам. Ну, хто не хоча для сябе такога лёсу, калі ласка, прыходзьце у сродкі масавай інфармацыі, рабіце заявы на старонках інтэрнэт пра то, што былі спробы вербоўкі. Як правіла, пасля гэтага усялякая цікаўнасць да дзеячоў апазіцыі з боку КДБ знікае. Мы прыцягнем гэту размову яшчэ, да? Ілля, скажите, ласка, з аднаго боку мы маем такі кейс, калі чалавек, актывіста вербуе КДБ, да? У вашым выпадку вас, здаецца, КДБ не вербавала, але я ведаю, вам прыйшлося прымусіць уладу перадрукаваць нават бюлетэні. Да, якім чынам гэта развівалась ваша ситуация? Ну, я заўважыў, як бы выбаршчыкі мне патэлілі, я заўважыў, што бюлетень в абласны савет выдадзены з памылкай. Просто павінна, згодна з кодексам, быць в алфабетным парадку, але яны чамусьці пераблыкалі кандыдатаў. Я павінен быў быць на першай строчке, трапіў на другую. А гэта істотна? З пункта гледжання паліттэхналагічнай, так. Бо бываюць людзі, першая і апошняя пазіцыя, калі яны прыходзяць і каб ад них адчапіліся, за першага галасуюць, і гэта дае там некалькі адсоткаў, але гэта дае. Ілля мог напісаць у сваіх плакатах, што ён кандыдат нумар 1 па гэтай акрузе. Самы першы, самы галоўны. Скажите, ласка, то бок вы лічыце, што гэта было зроблена адмыслова, што гэта не памылка, а наўмысна людзі вырашылі вас не ставіць першым нумарам? Я лічу, што тут няма ніякога доказа ні таго, ні таго. То есть, такая так, ситуация... просто ваше меркаванне асабістае. Ну, маё асабістае меркаванне, што все гэты памылкі ідуць ад таго, што, на жаль, нізкі ўзровень прафесіяналізма мы назіраем на гэтым узроўні, на ніжэйшым, то бок акруговыя камісіі, камісіі участковыя. Там набіраюць людзей, якія, калі трапляюць у гэту камісію, можа быць так, а можа быць і не, адчыняюць тады кодекс і глядзяць, што ім рабіць. І колькі гадоў я сустракаю з гэтым, праблема адна і тая ж. Але вырашаецца можна скаргамі, но гэта губляе час. Я, як бы, у меня іншая пазіцыя. Я тэлефаную в ЦВК адразу і кажу, вось такая сітуацыя, я вам прапаную, як бы, две рэчы. Бо калі я уже дазнался, был трэці дзень выбараў. Я прапанаваў ЦВК, у прынцыпе, альбо калі можна вырашыць, бо гэта твар камісіі, гэта твар усіх выбараў, тады давайте вырашым. Калі не, ну, не буду, які сэнс мне скаргу на вас падаваць уже пасля гульні гэтай всей, пасля выбараў. І я гляджу, што гэта прынесло свой уплыў, бо камісія перадрукавала. Хаця спачатку яны мне казалі, што не, гэта немагчыма, гэта ўжо ўсё разведзена, ўсё раздадзена. Добра, быў другі выпадак з біяграфіяй, калі там выкінулі біяграфію. Цэнзуравалі вашу біяграфію. Гэта произошло ад таго, што в абласны савет, раённы і сельскі 3 біяграфіі. І калі б яны паспрабавалі падагнаць пад адны ўплыў. Каб яны все былі аднолькавыя. Але калі мы адчыняем сельскі савет, там па іншаму прынцыпу сфармірована біяграфія. І таму не можа быць аднолькавай. Там і былыя месца працаў, да, в абласны савет все, як яна зрабіла. Но яна, спадарня Рымашэўская, карыстуюся сваімі, як бы яна працуе в сельсавеце, сваей службовым палажэнні натыснула на председателя сельскай камісіі, і яна зрабіла як і тая. І в итоге мы прыйшлі до таго, што гэта было вельмі смешна. Калі ты прыходзіш на участак, у всех кандидатаў у сельскі савет, у меня 4 іх,
вот такие биографии, и в тем лику у сябра громады, а у меня вот такая. Спадарство, ну, Ілля сказаў файную рэч, што гэта просто смешна, да? Шмат смешных рэчаў, ну, у выпадку, калі КДБ вербу, то гэта не вельмі смешна, да? І тады наступнае пытанне. Некаторыя лідары партыяў апазіцыйных выказаліся ў тым ключы, што нават калі іх кандыдаты стануць дэпутатамі, то іх будуць лічыць уладнымі прызначэнцамі, але не абранымі прадстаўнікамі народа. Так выбары, з вашага пункту гледжання, яны ёсць ці няма? І як вы лічыце, калі абяруць вашых паплечнікаў, як вы будзеце да іх ставіцца? Выбораў няма, і практыка назірання апошніх 5 дзён это паказвае. Сённяшнія шматлікія парушэнні. Я думаю, што ўвечары нават можна ўжо сцвярджаць адназначна, што не будзе ніякага празрыстага падліку галасоў. А адносна таго, хто патрапіць, хто не патрапіць, ну, была сітуацыя 2016 года, калі 2 дэпутатак прызначылі ў палату прадстаўнікоў, тым не менш, яны не сталі ад гэтага праўладнымі. То есть кожная з іх заяўляе пазіцыі, якія цікавяць беларускае грамадства і выкарыстоўвае гэтую пляцоўку, каб змагацца за правы сваіх выбарцаў і больш шырока за правы тых грамадзян, якія хочуць пераменаў у Беларусі. Я думаю, так же само трэба падыходзіць і да магчымых дэпутатаў, будучых дэпутатаў, і калі мы завтра пра гэта даведаемся, і мясцовых саветаў. Паглядзець, як яны праводзілі сваю кампанію, ці яны рэальна працавалі з людзьмі, ці яны выступалі з альтэрнатыўных пазіцый, ці не было ў іх зговара нейкага папярэдняга з уладай, і пасля гэтага рабіць ацэнку кожным разе індывідуальна. Ілля, ваша пазіцыя? Ну, выбачайце, но я цалкам зачыніў акругу улёткамі, сустракаў, правёў сустрэчу, амаль там правёў мясцовы збор, або мяне там амаль кожная сабака ведае. І калі ўлада прыме, я меркую, што на маёй акруге сітуацыя такая, калі ўлада прыме рашэнне просто даць магчымасць, палічыць то, што я казаў, давайте палічым, як яно ёсць на самой справе. Бо як кандидат, все кандидаты разом взятые, а их там амаль 30 человек, не зрабілі 10-й часткі таго, што я зрабіў на акруге. Зразумела, так глядзіце, выбары ёсць ж такі ці няма. То бок вы разлічваеце, што можна чесна падлічыць галасы, і вы можаце выйграць. Я разлічваю толькі на тое, што ўлада пойдзе. Я разлічваю на то, што ўлада будзе на дадзеным хаця бы на сельскам, будзе лічыць, таму што там есть назіранне 6 дзён. І у прынцыпе, як я казаў сваім назіральнікам, дзе не было, мне цікавіць насамрэч в абласны савет вот эта скрыня, які ў дзень выбараў. Тады я буду, вось гэта будзе вынік зразумелы. А то, што было да гэтага, мы не бачылі там. І апошняе пытанне да вас, якія змены патрэбны ў выбарчым заканадаўстве і ці патрэбныя яны? Конечно, змены патрэбныя. Змены ўжо даўно сфармуляваныя. Па-першае, яны ёсць у тых рэкамендацыях, якія выпрацоўвае БСЕ, там каля 20 пунктаў, ёсць больш істотна, ёсць менш. Ну, беларуская пазіцыя, як правіла, сыходзіцца на 3 самых ключавых. Па-першае, это істотнае абмежаванне магчымасцей фальсіфікацыі падчас датэрміновага галасавання. Калі людзі хочуць прагаласаваць датэрмінова, яны павінны это абгрунтаваць. І я перакананы, што такіх знойдзецца на кожных выбарах не больш за 2-3%, хто рэальна не зможа прыйсці ў дзень галасавання. Па-другое, павінны быць прадстаўнікі палітычных партый і прадстаўнікі кандыдатаў у выбарчых камісіях. Тады ёсць тыя людзі, якія насамрэч пракантралююць весь працэс знутры, якія не дазволяць сваім калегам праводзіць гэтыя маніпуляцыі з бюлетэнямі, спісамі і так далей. І трэцяе, напэўна, самае асноўнае, гэта правы назіральнікаў. То есть падлік галасоў і все іншыя дзеянні падчас выбараў павінны праходзіць празрыста для назіральнікаў. Яны павінны бачыць, за каго стаяць гэтыя галачкі, яны павінны кантраляваць, як апечатаныя скрыні, як яны захоўваюцца і гэтак далей. То есть всего этого на сёння няма, і магчымасці для маніпуляцый проста процьма. Дзякуй, Ілля. Калі вы разлічваеце на тое, што ўлада падлічыць чесна вашыя галасы, то ці патрэбныя змены ў заканадаўства? Не, ёсць шмат пунктаў, якія трэба змяняць, але гэта тыя пункты, якія я сустракаўся з тымі праблемамі падчас вядзення як кандыдат, калі працаваў. У тым ліку я меркую, што можа там шмат хто не пагадзіцца са мной, але павінен быць агульны падход да біяграфіі, каб выключыць гэці спрэчкі, якія ўзнікаюць праблемы. Трэба тады, каб ЦВК вызначыў, якія пункты трэба ўстаўляць біяграфіі кандыдатаў па всей краіне. Тады мы пазбегнем гэтых канфліктаў, таму што каждая камісія чамусьці лічыць, што яна на гэтым кавалке
на своем кавалке, она царь и бог, и она может робить все, что загодно. Як вы, ну, магчыма не ведаете, я так само регистрировался решением суда. И когда в суд приходили комиссии, и судья запытывает ее 4 года тому, а чему вы его не регистрировали, и они заявили, он нам не подобается. Дякую вялікі, ведаю, што вам трэба ісці на участкі, ну а мы праз паўзу пагутарым пра каруселі. І ідзем да новай з'явы ў беларускіх выбарах, да так званых каруселей. У нас в гостях намеснік старшыні беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі грамады Алексей Сигаев. Добрый день. И наместник старшыні партии АГП Миколай Козлов. Добрый день. Я ведаю, что вы зафиксовали працу карусельщику. Алексей, як это было? Распавядзіце, калі ласка. Мне назіральнікі паведамілі, што прыходзяць людзі, падобныя толькі з іншым шалікам. Я вырашыў праверыць, што гэта такое. Яны перапранаюцца. Да. Вырашыў праверыць, што гэта такое. Прыехаў да адной школы, гляджу, стаіць кучка людзей. Іх было чалавек 10. І кожную хвіліну па 2 чалавекі аддзяляліся, ішлі ў школу. Вось. Пасля гэтага яны ўсе сабраліся, селі на мікрааўтобус, і я за гэтым мікрааўтобусам стаў сачыць. Яны прыехалі роўненька да іншай школы і пайшлі галасаваць. Миколай, у вас что было? Ну, примерно та же ситуация. Мы приехали к одному из участков на округе, где я баллотируюсь. Это Старовинский 41 округ. И как раз стоит автобус красивый, большой, откуда выходит целая группа, в основном женщин, и двигаются так вот организованно практически на участке. И со мной был Анатолий Лебедько, еще один член партии Денис Красочка. Я сразу понял, и, ну, да, собственно говоря, и любой бы понял, что тут очевидно что-то не очень хорошее отбывается. Когда начали снимать, когда они уже, там часть начала выходить, все побежали в рассыпную, мы сняли это, наверное, в интернете все видели, сняли этих людей. Как позже оказалось, все эти люди, работники Белтелекома, Белтелекома, там и вот одну фотографию наиболее такой одиозной дамы я прихватил. Это вот Ольга Марчик, она хозяйством там заведует, и правком, профсоюзный работник. Скажите, а вот это она отдыхает. Калі вы назираете карусель, да? Что трэба рабіць? Як з гэтым змагацца? Ну,
Вообще, в идеале, ведь у меня было две ситуации. Первая ситуация, они разбежались, во второй ситуации мы задержали машину и вызвали сотрудников милиции. Скажите, пожалуйста, коли вы затрымали машину, наколькі это законно с пункту гледжання закона? Ну, понимаете, вообще говоря, фальсификация выборов – это такое же уголовное преступление, как грабеж, разбой или карманная кража. Она подпадает под действие Уголовного кодекса. И когда мы видим, что люди совершают преступление, мы вправе его, подозреваемых задержать до приезда милиции. Мы же их не судим, мы их просто задерживаем, вызываем милицию. Мы же не можем просто наблюдать безучастно, как человек ворует, и мы его провожаем взглядом, ничего не предпринимая. Естественно, мы должны предпринять какие-то действия, вызвать сотрудников милиции, чтобы они задержали, установили личности, разобрались в ситуации. И если вдруг человек ошибся, то, значит, извинился, а если нет, то их должны привлечь к уголовной ответственности. И в этой ситуации, допустим, с задержанием вот этих конкретных людей, я считаю, что они полностью подпадают под действие статьи 192 вышесказанной Уголовного кодекса, и они должны быть, собственно говоря, эта ситуация должна быть расследована в рамках уголовного дела. У меня нет никаких сомнений, потому что я разговаривал и с наблюдателем, и нет никаких сомнений, что они вот участвовали в этих фальсификациях. Зрозуміло, давайте зробимо паузу. Алексей, а у вас было уражение, что вы настигаете неких злочинцев? І вам удалося їх затримати, що ось ви робили? Ведаеце, ўражанне было, і на другі дзень я амаль затрымаў, но зноўку, як паўстае пытанне, што я не... А вы 2 дні бачили? Я 2 дні, і я б хацеў бы нават агучыць тыя арганізацыі, якія падвозяць людзей. То бок першы дзень гэта была машына, мы потым паехалі ў Зеленбуд Першамайскага раёна, то бок мікрааўтобус належыць ім, бо на тэрыторыі Зеленбуда яна была. Вось, а другая машына на наступны дзень, якую я злавіў, гэта належыць нейкаму, хто працуе у таварыстве ўласнікаў Богдановича 140. То бок ва ўсялякім выпадку мы ведаем, дзе гэтых людзей шукаць. Ось. І на другі дзень я злавіў, як кажуць, стаў на выхадзе з участка, то бок не даў прагаласаваць людзям, якія збіраліся сфальсіфікаваць вынікі. Вось. Але зноўку я не маю права утрымліваць людзей. Яны крыху мяне... Ці ўсё ж такі вы маеце право утрымліваць людзей? Ось што вы параіце, Миколай? Вось Алексей кажа, што ён не мае права утрымліваць людзей, калі ён злавіў карусельщика. Ось як тут быць? Я еще раз говорю, что я считаю, что и знаю, что право гражданина задержать подозреваемого в совершении преступления. И если вы вызываете милицию, то она должна в течение 2-3 минут прибыть и разобраться на месте, если в этом легко разобраться. Другой вопрос, что она не хочет разбираться. Па-першае, акрамя таго, што мы выклікалі міліцыю, у той момант міліцыянты, якія звычайна дзежурныя на участку, яны там адсутнічаюць. То бок, вы уяўляеце, што я пачынаю дастаткова громко крычаць: выклікайце міліцыю, все такое. То бок, усе сидзяць моўчкі, а міліцыянты, ён же у соседнем покое повинен был бы быть. Здесь есть одна опасность. Мы понимаем, что на самом деле все эти карусели, все эти фальсификации стали возможным или могут быть возможным в нескольких случаях. Во-первых, это прикрывает администрация, я имею в виду района, там Мингорисполком, и, скорее всего, по прямому указанию все это проводится. Это обязательно, да. Получается так, но это надо расследовать. То есть это я могу подозревать, и я так считаю, иногда я так даже и говорю. И не иногда, мое внутреннее убеждение, что это как раз и есть организованная преступная группа. Ее прикрывает милиция, это однозначно, потому что в моей жизни это не первый случай задержания фальсификаторов и установления фальсификаторов. Да? Мы не можем апеллировать к прокуратуре, потому что она тоже закрывает, в общем, обеспечивает безнаказанность. И как раз вот эта безнаказанность и позволяет им из выбора в выборы совершать то, что они совершают. Скажите, пожалуйста, а карусели – это з'ява гэтых выборов? Да? Ось мы у першай гадзіне не вельмі удалай, да, калі нас высялялі, мы гутарылі пра гэта, і, здаецца, спадар Марголін сказаў, што гэта такая фішка менавіта выбораў 2018 года. Мне кажется, она просто стала масштабнее. Я же задерживал и снимал людей, которые этим занимались
по-моему, в 2015 году, когда это оказался директор школы со своими преподавателями, когда они выдавали себя за семью, когда я начал снимать, потом выяснилось, что это директор школы и 2 его учительниц. То есть, и я точно, так как я наблюдатель, могу сказать, что 70% от этой школы пришли и вот таким образом проголосовали. Это просто вот снял я как бы последних, да, и попался как раз директор, который, кстати говоря, не то что не понес ответственности, он остался директором. Поэтому мы должны все вместе как-то повлиять и на министра, и МВД, и на ЦИК о том, чтобы они просто это переходит все границы. Ну, глядите, давайте проглядим зараз ролик, да, як выглядаюць карусели, и вернемся еще раз до размовы. Давайте глядеть. А вы по какому адресу проживаете? Скажите, пожалуйста. По прописке здесь. А это какой, если конкретнее? Я наблюдатель, и вы являетесь подозреваемым в том, что каруселите. Знаете, что такое карусель? Это когда на одном участке проголосовал человек. Давайте вызовем милицию. Давайте мы вам покажем видео, там, где вы выходите с другого участка пару минут назад, может 5-10. Чего вы замолчали? У вас, скажите, я вообще не хочу скрывать. У вас в паспорте есть такое 000 179? Прописка и гражданство Республики Беларусь. И под пропиской что у вас написано? Там ось я бачив 000 179 позначають ось на некоторых школах. Потому что вы мне паспорт не показывали? Потому что вы не могли этого видеть еще, это мой паспорт. Не, ну я побачив, это в нескольких паспортах такие лишь бы. Ну, может, у кого-то. Вы можете вызвать милицию прямо вот сейчас, если хотите, если у вас есть желание. У меня есть право на это. Вы не угрожаете, вы так и делаете, действуете. Что вы не угрожаете? Не, вам не Кто вам угрожает? Просто, ну это комитет. Я вам просто напоминаю, что 192 статья не имеет. Послушайте, вы не имеете права меня снимать. Без моего разрешения вы не имеете права меня снимать. Нет. Хорошо. То есть вы не каруселили, да? Я вообще не понимаю, о чем вы говорите. Понятно. Пожалуйста, пойдите, проголосуйте. Я еще не пойду. Вы пришли сюда с паспортом, и вы пришли со школы по Тикотскую 57. Пожалуйста. Вы нарушаете выборчее законодательство, криминальный артикул. Яна Зурабовна, вы вызвали милицию? Нет. Почему? У вас зафиксировано нарушение. Очень жестокое нарушение. Уголовные статьи 191 и 192 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Карусель. Я так розумію, ці люди, може, у них подадеться, вони працюють у системі ЖКХ. Тому що вони приїхали на машині, яка має... Добрий день. Підкажіть, зараз я зловив людей, які проголосували спочатку в одній школі, зараз прийшли голосувати в іншій школі. Просто проверьте их, прописаны ли они по этому месту. Ситуация в том, что прошли на избирательный участок. Они проголосовали. Ситуация в том, что они фальсифицировали выборы. Давайте сначала разберемся. Давайте. У нас уже два факта. Вчера мы поймали автобус. Я утверждаю, что эти люди проголосовали, и они не имеют отношения к избирательному округу. Если не имея отношения к избирательному округу, значит, они фальсифицируют выборы, то есть совершили преступление. У нас есть вполне такая серьезная статья до 5 лет лишения свободы. Если вы не в курсе, я вас просто... Такая редкая статья, и мало кто в курсе. Вот, поэтому я прошу, вот этот человек, и там девушка. Я прошу проверить документы. Я попрошу, может, кто-то не спросит, я вам показываю, водитель, вам показываю, вот человек, девушка с той стороны. Ну, как-то нерешительно работники милиции, наверное. Вообще нерешительно. Как-то, мне кажется, просто проверить документы, это, ну... Они же проголосовали по паспорту какому-то, у них, значит, есть паспорт свой, правильно? Очень интересная ситуация, Анатолий.
Небольшая пауза, да, конечно. Небольшая пауза у нас тут вышла. Я не знаю, с чем связано, конечно. Я так предполагаю, работники милиции не знают, как открыть дверь и... Нет, они просто категорически не хотят проверять документы у людей, на которых я указываю как на преступников. Вот обратите внимание, что они проверили документы у водителя, я показываю, преступник вот и вот, подозреваемый. Я не могу назвать их преступниками, подозреваемые, да? Вот и вот. И никто не проверяет у них документы. Вот категорически не хотят. Вот целый заместитель приехал. Вот говорю, сейчас, вот этот человек был, вы можете проверить документы или нет? Конечно, буду. Значит, сейчас все проезжаем в центральный РУВД. Вы сейчас можете Минска. проверить документы или вы не хотите? Мы проверим документы в центральном РУВД города Минска. Хорошо. Проезжаете сейчас в центральный РУВД, пишете заявление по данному поводу. Мы всех тоже сопровождаем в центральный РУВД и там проводим проверку, устанавливаем личности. Потому что мы на месте... Они поедут в своей машине или вы все-таки пересадите людей подозреваемых в чужую? В чем мы их подозреваем? Мы их пока еще ничем не... Я вам заявляю о подозрении, я гражданин. Хорошо, хорошо. Мы все проверим. Ну вот проходим участки, пока хотят угощать конфетами, но на конфеты мы не клюнем. Вот смотрите, стоит целая группа женщин. Сейчас мы за ними понаблюдаем, куда они будут двигаться. Вот это сейчас такая передвижная группа. Вот они проголосовали. О, и списки даже есть, паспорта. Добрый день. Скажите, пожалуйста, как вы организованно голосуете, так подвозит вас? Никто нас не подвозит, мы идем автобусом. домой. А уже домой идете? Какой автобус? А списки, которые вот сейчас были, как вы голосуете? Скажите, пожалуйста, откуда вы, какую вы организацию представляете? Женщина, а чего вы уходите так организованно? Вас перевозят с одного участка на другой, чтобы вы голосовали. А что вы снимаете? Вам дали добро снимать? Мы вот как раз интересуемся. Вы представьтесь, пожалуйста. Кто вас организованно так подвозит? Кто нас подвез? Вы видели, что нас Да, мы видели. Я автобус. не видела. Вы не можете представить, какую организацию вы представляете? Организация с 33-го троллейбуса. Ну, ось так виглядають каруселі. Олексій, скажіть, будь ласка, і ви викликали міліцію, і що? І міліція не приїхала, але з'явився той міліціянт, який повинен був знаходитися біля участка. Ось, ён мяне запытаў, ці будете вы пісаць заяву. Ну, а скажем так, што я не ведаў, ці ёсць ось відэаролік з тым, як, ну, што адбываецца на участку, і ну, я падумаў, што няма ніякага сэнсу пісаць заяву, бо людзей пазнаць я не здольны буду, бо, ну, насамрэч, аднаму гэта складаненька рабіць. І, як кажуць, шпіёнскія гульні весці і яшчэ апазнаваць людзей. Зрозуміло. Миколай, ви були супрацовник міліції. Да? Скажіть, будь ласка, міліція мусить приїжджати про скільки? Ну, мое время это вообще строго, там, если я не ошибаюсь, в течение 5 минут должна прибыть. Вообще, там, 2-3, все зависит от того, где наряд находится, потому что прибывает ведь не только дежурная смена, да, это департамент охраны, где везде машины ездят по городу, да, то есть дежурный должен вызвать к месту преступления ближайший вот к указанному месту наряд, и он прибывает на автомобиле, уже, слава богу, тут не пешком ходят. Ну так, ми брати, хоча б там не 5 хвилин, але 15, да, але ці може бути таке, як у випадку Олексія, що машина зовсім не приїхала. Ну, я вам скажу, что, на мой взгляд, что дана команда, что если поступает сообщение такого рода о фальсификациях и прочих, то, конечно, милиция всячески саботирует это. Потому что вот, если, скажем, говорить о моем, да, о том, как вот мы задержали вот этот автомобиль, во-первых, она ехала порядка 20 минут, после этого мне пришлось 2 раза звонить 102. После того, как она приехала, значит, приехал экипаж департамента охраны, он проехал метров 15 от места, хотя я ему махал. И как-то, да, то есть я их обозначил, что я это я, что вот эта машина, они проехали, и никто не выходит. Тогда я уж пошел к ним. Хорошо, нас было 3, то есть остались с машиной, я подошел и говорю, товарищи милиционеры, вот такая ситуация, объяснил ровно то, что я сообщил на 102. Никто не выходит. Вот они, я говорю, послушайте, друзья мои, я вам сообщаю о совершении преступления. Они говорят, ну, нам пока не поступало указание начальника.
Ну, я представился как мог, сказал, что я, собственно говоря, с вполне себе стажем, подполковник милиции, сотрудник уголовного розыска. Сообщаю вам, что ваша обязанность входит, как только вы узнали о преступлении, и тем более о том, что где находятся преступники, значит, вы должны быстро выйти из машины, подойти, принять меры к задержанию и к установлению личности. И только после этого ожидать там каких-то, там, я не знаю, указаний или еще что-то. То есть есть вещи, которые они должны делать по умолчанию. Но учитывая, что это выборы, да, вот они сидели, и мне нелегко пришлось, прежде чем они вышли. Вот пока не приехал представитель Центрального РУВД, Минска, да. После этого они вышли, значит, документы у них так и не проверили. Мало того, они собирались запустить вот эту машину с людьми, которые очень обоснованно подозреваются в фальсификациях. А я скажу от себя лично, что они совершили это преступление. Значит, они собирались отправить машину просто в Центральный. И когда я удивился, говорю, послушайте, я вам заявляю о преступлении, в машине находится как минимум 2 преступника, то есть это уже установлено, это уже, как бы люди видели, да, из 5 человек. И вы собираетесь их отправить своим ходом. Только после этого они посадили милиционера и попытались обеспечить. И когда я через минут 7 приехал для того, чтобы написать заявление, они мне задали этот вопрос, я, естественно, сказал, что буду писать, да. И когда я приехал уже пусть через 10 минут, Центральное РУВД, заместитель начальника управления Центрального района, я сейчас обращаюсь больше к министру МВД, лично выводил гуськом всю эту компанию. И на мой вопрос, я же еще не успел заявление, я заявил о преступлении. Спросил, вы уже их опросили, вы уже во всем разобрались? Я еще не успел, я, в общем-то, заявитель. Он очень цинично, с такой ухмылкой, а это товарищ Басов был, хочется, чтобы знали фамилию этого милиционера. Значит, товарищ Басов сказал, хотя он вовсе нам не товарищ, а так какой-то там случайный милиционер по фамилии Басов, сказал, что да, мы разобрались, и он вывел из управления из здания, лично вывел, то есть даже не поручил никому. Хотя там девушка, видно, плакала, переживала, что так ее подставили нехорошо. И они уехали. И после этого у меня уже приняли заявление и объяснение. Скажите, пожалуйста, и чем скончится, как вы лечите, эта история? Я думаю, что, учитывая все обстоятельства, учитывая, как МВД, прокуратура, в некоторых случаях и суд встает на сторону фальсификации, я вам скажу, что фальсификации невозможно без участия этой всей чиновничьей вертикали. Только с их прямого указания, только с их гарантий безопасности это возможно. Потому что я не думаю, что эти люди, которых водят на автобусе, эта женщина, допустим, да, Профорг или кто она там, Белтелекома, ей жизненно важно поехать на этот Старовильнинский 41 и за кого-то бросить бюллетень. Нет, конечно. Очевидно, что им дали такое указание. Поэтому до тех пор, пока у них такая безнаказанность и для участников, и для членов комиссии, наверное, вряд ли что-то изменится. Поэтому мы должны сделать все, чтобы эти люди понесли заслуженное наказание. Ось про наказання. Сподар Миколай, ви, як чоловік досвідчений у юридичних питаннях, да, хочу з вами поговорити на таку тему. Ось ви, як чоловік досвідчений, може, відкажете мені на питання, да, про відказність. Да? Яка відказність у нас предугледжена законодавством за фальсифікацію виборів? І ось глядите, у нас 5700 старшинів комісії. Да? Прикладом, завтра у нас міняється політичний режим, да? Дозволяються вибори, країна становиться реально демократичною. Ми мусимо чекати 5700 кримінальних справ? Всех треба буде посадить, этих старшинів комиссию. Як быть? Я вам скажу, из этих 5700, наверное, не всех так задокументировано, и не везде у нас наблюдение, да, то есть мы мало что можем. Я сейчас закончу. Это первое. Второе. Эта статья предусматривает до 5 лет лишения свободы, поэтому наказание не обязательно 5 лет, хотя, наверное, самые одиозные заслуживают большего. И вообще, если даже с человеческой точки зрения, я считаю, что это очень мягкое наказание, очень мягкое. Я думаю, что его надо ужесточать, потому что в данной ситуации они не просто крадут голоса, не просто дают возможность кому-то быть
депутатом или не быть депутатом. Прежде всего, они лишают избирателя возможности выбирать и быть избранным. То есть они не считаются с его мнением вне зависимости от результатов. Даже если избиратель пришел и проголосовал за провластного депутата, да, это не приняли его мнение. Он на тех же основаниях, как и все остальные. Да не плевать хотели на всех этих людей, понимаете? Они знают, просто этот конкретный человек угадал кандидатуру провластную, понимаете? И я считаю, что за это как раз надо очень строго наказывать. Да, глядите, але вы кажете, что с 5700 старшынёў, да, не все будут задокументованы. Фактично атрымліваецца, что кампанія права выбору документуе и просто хтосьці стане козлом отпущения. Да, 5700 человек фальсификуют, але сядут значно меньше колькость тех, кого завели право. Ну, вообще говоря, мы же хотим быть еще и правовым государством, нам надо какие-то материалы для того, чтобы обвинить человека. Это первое. Но я вас еще прошу не забывать о таком механизме, как люстрация. Я считаю, что все люди, которые прошли вот это горнило, значит, вот этих комиссий, да, всех уровней, да, ну, они, наверное, ну, репутация – это дело такое, да. Вот они заработали себе определенную репутацию, как людей нечестных, людей, способных на любые подлости, и людей, которые, надо им какие-то другие сферы идти работать. Вот. Скажите, ласка, а ось калі мы возьмем спадаря Басова, да, ось ён не старшыня камісіі, да, ён нібыта не падлічвае, не фальсифікуе, да, але пры гэтым удзельнічае вось у тым, што карусельшчыкаў выпускае з міліцыі, да? На ім ёсць нейкая адказнасць? Ну, конечно. Басов, вот в данной ситуации Басов укрывает преступление. Понимаете, это касается обязательно. Это превышение служебных полномочий. Он взял на себя ответственность и отпустил этих лиц. И не принял меры для того, чтобы расследовать по горячим следам. Ведь это важно. Самое важное, и если есть возможность, вот самое эффективное, это когда расследуют преступления по горячим следам. Это что значит? Это задерживаются преступники, их немедленно опрашивают, тут же свидетели, это все по горячим следам. Да? Тут же проверили комиссию, тут же проверили списки, и мы уже получаем полную картину преступления. И эти доказательства мы в состоянии, то есть нормальный сотрудник милиции, профессиональный, или там группа, да, включая следователя, они способны собрать все эти доказательства не там 4 месяца, как они будут тянуть, да, а в течение суток, в течение часов. Они уже способны были собрать все доказательства вот этого преступления, возбудить дело, и осталось бы только там по мелочи, в общем-то. Основная вот эта база доказательств, она была бы собрана. А Басов вот своим этим самым, он как раз и способствовал тому, чтобы этого всего не было. Чтобы это замотать, чтобы их укрыть. Я думаю, что он успокаивал, это уже мои домыслы, что он успокаивал и говорил: не волнуйтесь, я все решу, все нормально, все хорошо. Дякую вялікі, спадар Миколай. Давайте разом зараз з вами послухаем. У нас в студії з'явилася Ольга Ковалькова з апошнімі інцидентами з виборчих участків. Вам слово, Ольга. Привітання. Ну, апошні не апошні, але інциденти і порушення, вони, на жаль, мели месца увесь тиждень, і сьогодні вони продовжуються. Основні інциденти, які сьогодні ми бачимо на виборчих участках, це, звісно, позбавлення акредитації назиральників на участках, і тим більше на тих, на яких вони активно супрадзейнічаюць з тым парушэннем, які адбываюцца ў камісіях, дзе яны падаюць скаргі, дзе яны вусна папярэджваюць старшыню камісіі, таму што, на жаль, гэта не першая кампанія, але некампетэнтнасць і перавышэнне паўнамоцтваў старшыняў камісіі, сябраў камісіі, ну таксама зараз мае месца амаль на ўсіх участках, якія ёсць. І, канешне, то, што тычыцца, напрыклад, асноўнага парушэння, асноўнага інцыдэнта ўвесь час на тых участках, дзе назіраюць назіральнікі кампаніі прававыбары, гэта завышэнне яўкі выбаршчыкаў у пратаколах. То бок нават не ўкід бюлетэняў, а проста назіральнікі сядзяць на участках, яны фіксуюць колькасць людзей, якія ўкідваюць бюлетэні ў скрыні, а ўвечары з'яўляюцца пратаколы фальсіфікаваныя сябрамі і старшынёй камісіі, дзе яўка перавышае амаль у 2 разы ту яўку рэальную, якая ёсць. І, на жаль, калі мы прааналізуем проста некалькі акругаў, да, і возьмем, напрыклад, маскоўскі выбарчы акруг Гомеля, па падліках назіральнікаў гэта 9,2%, па пратаколам гэта 16%,
на датэрміновым галасаванні, да, заўчора, але калі мы пабачым участкі, дзе не назірае кампанія права выбара, то яўка на гэтых акругах складае 33-35%. То бок назіральнікі ў любым выпадку гэта важныя людзі, якія ўсё роўна тым, што яны прысутнічаюць, тым, што яны выкрываюць гэтыя фальсіфікацыі, яны ў любым выпадку супрадзейнічаюць гэтым парушэнням. І калі казаць пра яўку, то такі асноўны важны інцыдэнт гэта галасаванне адным чалавекам на некалькіх участках. І вось на адным з акругоў горада Менску гэта быў інцыдэнт, калі ў пашпарце была ўпісана лічба пэўная, да, вось яна тут я таксама надрукавала, гэта вось такая лічба. І такая пазнака, то з такой пазнакай у пашпарце прыходзіць чалавек, дае сябру камісіі свой пашпарт, і ён выдае яму бюлетэнь, таму што вось ён ведае, што па такой пазнакі ён павінен выдаць бюлетэнь любому чалавеку, які прыйдзе. Я ведаю, што такія выпадкі былі ў 2014 годзе, але не надпіс быў, а ў людзей былі проста маленькія нейкія ўкладзеныя пашпарт паперкі. Гэта таксама сведчыла аб тым, што трэба выдаць чалавеку бюлетэнь. Скажыце, калі ласка, а ці праўда, што быў нават выпадак, калі чалавек па замежным пашпарце, здаецца, галасаваў? А як гэта было? Гэта таксама адзін з від парушэнняў, калі людзі галасуюць не па дакументах, якія прадугледжаны заканадаўствам. Не па пашпарту. Не па пашпарту. Чалавек можа галасаваць па заканадаўству не толькі па пашпарту грамадзяніна, але па іншых дакументах. Але, напрыклад, ёсць выпадкі, якія таксама сёння фіксавалі на закрытых участках, калі людзі галасуюць па картках у бальніцах, то бок чалавек не мае пашпарту, і ён не мае іншага ніякага дакументу прадугледжанага заканадаўствам, але яму ўсё роўна выдаюць бюлетэнь. Гэта парушэнне таксама сёння фіксавалася. Таксама фіксавалася парушэнне, што людзі галасуюць па працоўных нейкіх пасведчаннях, прафсаюзных білетах, то бок тых дакументах, якія не прадугледжаны заканадаўствам для атрымання бюлетэня. Гэтыя выпадкі таксама як інцыдэнты фіксуюцца, і калі казаць, то вось агулам інцыдэнты, якія зафіксаваны назіральнікамі. Давайце які-небудзь самыя жорсткія, можа, агучым. Вось што, на вашу думку, насамрэч самы жорсткі такі інцыдэнт, самае жорсткае парушэнне, гэта што? Тут складана сказаць, наколькі што жорсткага. Мне падаецца, што ўсе выпадкі, калі камісія не валодае заканадаўствам, яго парушае асознана, гэта ўжо інцыдэнт, гэта ўжо парушэнне. Ёсць парушэнне, калі людзей абтэлефаноўваюць і прымушаюць прыйсці прагаласаваць па тэлефоне, нейкі спіс у іх ёсць выбарцаў, і ім тэлефануюць, прыйдзіце, калі ласка, людзі на нас звяртаюцца і такую інфармацыю перадаюць. Таксама важны момант – гэта забарона фота і відэасъёмкі на выбарчых участках, калі адзінасобна старшыня камісіі забараняе весці съёмку. Але згодна артыкулу 13 у нас у Беларусі выбары адкрытыя і галосныя. І што хаваць, калі старшыня камісіі ён юрыдычна асоба, якая выконвае свае зараз абавязкі службовыя. Ён не чалавек, які можа забараніць сябе здымаць як асоба, як грамадзянін. Тады пытанне, вы шмат казалі пра старшыняў камісіяў, а наколькі яны прафпрыгодны, і навошта тады іх мучыць гэтых школьных настаўніцаў, атрымліваецца, што ўлада не пускае прадстаўнікоў апазіцыйных партый у камісіі, а ў той жа час набірае людзей, якія проста абсалютна нічога там не ведаюць. Канешне. І гэта некампетэнтнасць, вось гэты інцыдэнты, гэта вынік гэтай некампетэнтнасці, таму што людзі проста не валодаюць заканадаўствам. Яны баяцца, таму што яны ведаюць, што яны парушаюць заканадаўства. Вось чаму старшыня камісіі забараняе фатаграфаваць? Калі я нічога не парушаю, я не бачу праблемы ў тым, каб мяне хтосьці фатаграфаваў ці здымаў на відэо. А як вы лічыце, чаму яны забараняюць фатаграфаваць? Таму што яны баяцца, што людзі пабачаць, што яны фальсіфікуюць, што яны парушаюць заканадаўства. Яны ж таксама асобы, у іх ёсць сваякі, знаёмыя, і тым больш, калі гэта відэа ці фота, яно можа транслявацца і ў соцсетках, і в інтэрнэце, і людзі перепощваюць, і потым, ой, ты бачыш, вось гэты чалавек паводзіў сябе неправільна. І зразумела, што гэтыя фотаздымкі не з'яўляюцца ў інтэрнэце такімі, ведаеце, ой, які добры старшыня камісіі. Яны ж крытыкуюць і паказваюць, і выкрываюць нашы назіральнікі гэтыя парушэнні. А калі ўзяць тэрытарыяльна, дзе найлепшая сітуацыя ў краіне, а дзе найгоршая? Ведаеце, так нельга сказаць, што дзесьці яны супермегакампетэнтныя. Ніводнага горада ў Беларусі, дзе не было парушэнняў. Адназначна. Па ўсіх рэгіёнах ёсць парушэнні. Менск,
конечно, таксама не выключение, тут больше, потому что больше участков, больше назиральников, и, может быть, у Менску яны у большасці, нельга казаць, што назіральнікі больш актыўныя, але больш прымушаюць выконваць заканадаўства. Таму, калі казаць пра інцыдэнты, то яны адбываюцца ва ўсіх рэгіёнах, і колькасць скаргаў яна таксама кожны дзень расце. Можем мы зараз уже сказать, колькасць скаргаў пададзена? Колькасць скаргаў, да, можем сказаць это гэта інцыдэнты. Не, напэўна, я зараз мне была 10 лічба, але я яны все зводзяцца ў адмысловую табліцу? 142 скаргі на учора гэта было пададзена. На сёння, я думаю, што мы можем прыкладна к 7 гадзінам сказаць. 142 скаргі, это што датычыцца перыяду дэтэрміновага галасавання. Зразумела. Ваш прагноз, колькі іх всяго можа быць з улікам таго, што кампанія досыць брутальна праходзіць? Улічваючы тое, што мы назіраем на 32 акругах, то, канешне, зразумела, што колькасць участкаў вялікая і будзе падлік галасоў, і мы дабіваемся кампанія права выбара, каб гэты падлік быў адкрыты і галосны, і у выніках гэтага падліку таксама будзе, дзе не будзе падліку, там будуць у любым выпадку скаргі, таму што немагчыма не паказваць кожны бюлетэнь, і мы не будзем мець даверу да падліку галасоў. Дзякуй вялікі, Ольга. Мы зараз заходзім на паузу, а потым працягнем наш эфір з Львом Марголінам, з якім мы і перапынілі наше першае вяшчанне. Вяртаемся зноўку ў нашу студыю. З намі зноўку Леў Марголін. Лев Фёдорович, досыць так брутальна прыпынілі нашу першую трансляцыю, мы нават не паспелі ўсё дагаварыць. Скажыце, калі ласка, вы памятаеце часы Савецкага Саюза, да? Ці былі такія выпадкі ў СССР, і што праходзіла больш прыстойна? Ўсё ж такі савецкія выбары? Ці мы можам сказаць, што за кароткі перыяд незалежнасці ў Беларусі былі нармалёва празрыстыя выбары? Напэўна, былі такія выбары. Былі яны ў 89-м годзе, ў 90-м, і, напэўна, апошнія выбары, гэта былі выбары першага і апошняга беларускага прэзідэнта. Што датычыцца савецкіх часоў у параўнанні з цяперашнімі, то я б сказаў, што непрыстойна было і тады, і зараз. Проста тады ставіліся іншыя задачы, ставілася задача, каб прагаласавала 99,9%, а як гэта рабілася? Таксама, як і цяпер. У спісах ставілі подпісы, спачатку тыя, каму ўжо за 70, яны, напэўна, не прыйдуць, за іх можна распісацца, і чым бліжэй было да сканчэння часу галасавання, тым больш з'яўлялася ў гэтых спісах подпісаў, і агулам гэта было 99,9. То бок тое, што мы бачым зараз, гэта савецкая практыка. Безумоўна, безумоўна. Толькі тады да гэтага больш, скажам, лёгка ставіліся, бо тады усе разумелі, што ад гэтых выбараў нічога не залежыць, гэта проста такая дэкарацыя. Зараз усё ж такі людзі
вось асабліва на гэтых мясцовых выбарах яны хочуць бачыць людзей, якія могуць нейкім чынам выступіць за іх інтарэсы. Вось, і такія людзі ёсць, і іх ведаюць, і грамадзяне хочуць, каб яны сталі дэпутатамі. І таму гэта іх абурае. І калі вы зараз паглядзіце вось інтэрнэт, сацыяльныя сеткі, вы ўбачыце там вельмі шмат абураных людзей, якім это ўсё ж такі ніяк не падабаецца. Цяпер пытанне гаспадара Ігора Барысава. Кампанія права выбару існуе ўжо шмат гадоў. Да? Калі мы параўнаем папярэднія выбары, да, і цяперашнія, да, у які бок будуць плюсы, а у які мінусы? Ну, гэта цяжкае пытанне, от сапраўды, але ёсць чым параўноўваць, таму што ў 2014 годзе мы ўжо працавалі на мясцовых выбарах і ў 2018 працуем. Ну, першае параўнанне трэба разумець, што скарацілася колькасць выбарчых акругаў на 749. І гэта ў першую чаргу адмінусаваць можна сельскія саветы. А ў сувязі з чым? Насельніцтва скарачаецца, вёскі выміраюць, адпаведна, ўжо саветы ўжо немагчыма набраць людзей. Значыць, калі раней было 18 860 акругаў, то зараз 18 111. І калі ў 2014 годзе балатавалось 22 340 чалавек, то зараз 22 712. Фактычна ідэнтычная колькасць, сярэдняя колькасць где-то 1,2 чалавека на месца. Але калі браць, значыць, агулам і параўноўваць з уключэннем, напрыклад, тэрытарыяльная, акруговая камісія, участковая камісія, то ў 2014 годзе ад суб'ектаў кампаніі права выбара быў уключен всяго один чалавек. У 2018 годзе рост склаў у 2 разы, значит, было уключено 2 чалавекі. Калі браць акруговая камісія, то ў 2014 годзе... Мы жартам кажам, конечно. Так, натуральна. У 2014 годзе было уключено 3 чалавекі, у 2018 годзе 11 чалавек. А вось адносна ўключэння ў склад участковых камісій назіраецца спад. У 2014 годзе было 23 нашых прадстаўнікі, зараз 21. Вось. І калі казаць далей пра рэгістрацыю ініцыятыўных груп, то ў 2014 годзе са 188 ініцыятыўных груп, значит, кандыдатаў со 188 ініцыятыўных груп дэмакратычных кандыдатаў было зарэгістравана 164, а ў 2018 годзе 140 чалавек падавалі дакументы, 140 былі зарэгістраваны. То бок такі дробны прагрэс, які фактычна не мае нічога на выхадзе, таму што мы ведаем, што самае галоўнае это як палічыць гэтыя галасы. А калі мы кажам пра фальсіфікацыі, да, і вось пра гэтыя каруселі, вось пра ўсё, што мы сёння казалі, да, ўсё гэта было ўжо неяк адпрацавана? Ці у нас ёсць нейкія такія выключныя выпадкі менавіта ў 2018 годзе, тое, чаго не было раней? Ну, я б сказаў, што так яўна і так масава ў 2014 годзе каруселі не выкарыстоўваліся, мы фактычна не чулі, што такое. Кіды бюлетэняў былі, завышэнне яўкі было, значит, непрадастаўленне інфармацыі было таксама адназначна. Але ўжо ў нас зараз на руках ёсць па меншай меры мінімум 10 выпадкаў, мінімум каля десяткаў вось гэтых выпадкаў, калі людзі фіксуюць падобныя каруселі. І ў Магілёве ўжо зафіксаваны, і мы ведаем адтуль назіральнікаў, папрасілі, пазбавілі акрэдытацыі. І ў Менску ось перад гэтым быў блок, значит, жыўцом людзі распавядалі пра тое, як яны лавілі вось гэтых. Ну, увогуле, выбарчая карусель мы ведаем з сумежных краінаў, там, напрыклад, з Расіі, з Украіны, а і вот, бачыце, і зараз яны таксама да нас перакачавалі. Чаму гэта адбываецца зараз? Таму што ўладзе ўжо недастаткова паказваць, што вот завышаць яўку, бо трэба паказваць, што людзі ідуць, таму што гэта яе мабілізацыйная здольнасць, і калі людзі нават ідуць, але не галасуюць за ўладу, гэта паказчык таго, што людзі яшчэ прызнаюць гэту ўладу і удзельнічаюць у тых праектах, якія яна ў тым прапануе. Выбары гэта ёсць праект. Легітымізуе абсалютна. Скажите, ласка, Лев Федорович, калі мяняць выбарчае заканадаўства, да? Што трэба мяняць найперш? Ну, мы заўсёды мяняць трэба на самай справе ўсё. Але калі гаварыць пра тое, што трэба зрабіць у першую чаргу, гэта першае, скасаваць або вельмі так скараціць датэрміновае галасаванне, бо яно цалкам... Адмяніць зусім гэта было б лепш за ўсё, але калі нават не адмяніць, то вельмі зменшыць.
Вось. А зменшыць на колькі? Вось, калі датэрмінова, то колькі гэта часу даваць? Вось. Ну, тут галоўнае не колькі даваць часу. Можна было б зрабіць, скажем, ну, на адным участку с акругі будзе толькі датэрміновае галасаванне. Ці, скажем, як это робіцца ў шэрагу краін, галасаванне па пошце датэрміновае. Галасуй, прысылай канверт, ён будзе ўскрыты разам з усімі іншымі ў дзень выбараў. У гэтым выпадку і не патрэбна галасаванне на даму. Ну, безумоўна. І галасаванне на даму тады можна было б скасаваць. Але атрымліваецца, што гэта дорага выбарцы, он мусіць патраціцца на... Ну, можна зрабіць так, каб гэтыя пісьмы былі бясплатнымі. Дзяржава можа плаціць варыянт. Вось. Другая справа – это, безумоўна, склад участковых камісій. Ва участковых камісіях павінны быць прадстаўнікі ўсіх палітычных партый, якія жадаюць там удзельнічаць. А калі датычыцца парламенцкіх ці прэзідэнцкіх выбараў, там, безумоўна, павінны быць прадстаўнікі ўсіх кандыдатаў зарэгістраваных. І неважна, колькі там будзе 10 чалавек, 15 чалавек у камісіі, усе прадстаўнікі зарэгістраваных кандыдатаў і палітычных партый зарэгістраваных павінны мець права удзельнічаць у гэтых камісій. Ну і падлік галасоў, ён павінен быць празрысты, такі, які мы бачым, скажем, нават і ў Расіі, у Казахстане, ва Ўкраіне. Я думаю, што ва ўсій Еўропе засталася толькі Беларусь, якая вось такое ноу-хау, калі падлічваюць, не падлічвае. То бок ніхто не бачыць, што там падлічваюць, што там пішуць. Нам кажуць, калі мы абскарджваем гэтую справу, нам кажуць, вас азнаёмліваюць з вынікамі. Ну, з якімі вынікамі? Вось якія гэта вынікі? І ці маюць яны нешта агульнае з сапраўднай рэчаіснасцю, ніхто не ведае. Вось гэта 3 такіх асноўных пытання. Я ўжо не кажу пра роўныя ўмовы для агітацыі, для сітуацыі ў краіне, са сродкамі масавай інфармацыі і так далее. Але вось гэтыя 3 пытанні, якія ў першую чаргу трэба вырашаць. Ну, цяпер пытанне гаспадара Ігара. Скажыце, калі ласка, ну і магчыма да вас таксама, да? А ці здольны дэмакратычныя сілы, ось калі заўтра будзе дэмакратычная Рэспубліка Беларусь, ці здольныя яны закрыць вось все гэтыя участкі выбарчыя? Ці здольныя яны мабілізаваць вось нейкія дэмакратычныя рэсурсы на тое, каб вось назіранне найлепшым чынам неяк распрацавана, забяспечыць яго на ўсіх выбарчых участках? Я бы на гэта пытанне адказаў так, што не толькі дэмакратычныя сілы не здольныя гэта зрабіць, але і ўлада не здольная гэта зрабіць. Выставіць такую колькасць, скажем... То бок у нас фатальная сітуацыя. А я б сказаў, што калі вось пытанне з камісіямі будзе вырашана, то можа і не будзе пытання з назіральнікамі. Есть шмат краін, дзе наогул няма ніякіх назіральнікаў. Навошта назіраць, калі ў камісіі ёсць прадстаўнікі розных сілаў, якія не дадуць... Глядзіце, але ось прадстаўнікі розных сілаў, ці знойдуць яны столькі сваіх сябраў, да, каб яны закрылі ўсе камісіі? Ведаеце, калі зменіцца палітычная сітуацыя ў краіне, то знойдуцца. Зараз праблема ў чым? Зараз праблема ў тым, што людзі проста баяцца. І нават ісці ў дэпутаты яны баяцца. І мы ведаем такія выпадкі, калі чалавек грукае сабе кулаком у грудзі, што я вось такі пайду ў дэпутаты, а потым яго выклікаюць на працы і кажуць, выбірай, што табе лепш, ісці ў дэпутаты ці працаваць у нас. І ўсё, калі не будзе гэтага страху ў грамадстве, калі гэта будзе сітуацыя, скажем, ну, хаця б 94-95 года, тады на кожнай акрузе было 5, 6, 10 прэтэндэнтаў. І ўсе яны павінны мець сваіх прадстаўнікоў у камісіях, і ніякіх пытанняў не будзе. Лев Фёдорович, да вас на вашым месцы сидзеў Миколай Козлов, был міліцыянт, да, прычым пры такіх досыць высокіх пагонах, да, і ён казаў, што вось фактычна 5700 старшыняў камісіяў, яны па вялікім рахунку злачынцы, да, іх всех трэба судзіць. І атрымліваецца, што мы маем сітуацыю, калі у нас ёсць адмыслоўцы, якіх трэба судзіць, апозіцыйныя сілы не могуць забяспечыць 5700 старшыняў камісіяў. Дзе іх взяць тады? Я б сказаў бы, што яны ні аднаго разу не адмыслоўцы. Гэта проста кіраўнікі устаноў, якія, на базе якіх ствараюцца камісіі, і толькі па іх пасадзе іх прызначаюць старшынямі камісіі. Іх веды ў выбарчым заканадаўстве
вельмі сціплыя. Яны нават зачастую нашы назіральнікі лепш падрыхтаваны, чым старшыні камісіі, падказваюць ім нават, што ім трэба рабіць. Гэта відавочна, але, на жаль, іх не так шмат, як хацелася б, да? І глядзіце, і дзе тады ўзяць вось тых адмыслоўцаў, якія правялі справядлівыя выбары? Я б сказаў бы, што пытанне вырашаецца вельмі проста. Зараз задача вось гэтых старшыняў нешта прыдумаць, нешта зрабіць такое, каб змахляваць, каб фальсіфікаваць. Калі гэта будзе задача справядлівага галасавання, справядлівага падліку, там няма ніякіх складанняў. Ось глядзіце, цалкам з вами пагаджуся, але уявіце сабе, што ўжо па стане на сёння, ось гэта 5700 чалавек, яны дэ-факта злачынцы. То бок гэта атрымліваецца, што мы даем злачынцам карт-бланш, і яны бяруць і раптам праводзіць адкрытыя гласныя выбары. Но вы ж не забывайце, што ў нашай краіне ўсё ж такі больш за 9 мільёнаў насельніцтва. І нават калі гэтых 5700, я не за тое, каб іх сажаць, скажам, бо... А што з імі рабіць? Ну, ведаеце, тут справа такая, што віну кожнага трэба даказаць паасобку. Мы ведаем, скажам, што ў краіне можа там 10 тысяч вароў, а сядзіць з іх можа 100 ці 200. Не злоўлены, не вор. Так, не пойманы, не вор. Іх трэба проста адхіліць ад гэтай працы. І знайсці яшчэ 5700 тых людзей, якія з задавальненнем пойдуць гэтым займацца, калі будуць ведаць, што ім не трэба будзе нічога фальсіфікаваць. Што тут за вышэйшая матэматыка, каб проста падлічыць, колькі людзей прыйшло, раскласці па стосах гэтай выбарчай бюлетэні і падлічыць. Это не высшая математика. У працяг таго, што сказаў Леў Фёдорович, хочу Ігору Барысову задаць такое пытанне. Атрымліваецца, я раблю такую выснову, што кампанія права выбара, да, яна шукае доказную базу для наступных крымінальных нейкіх справаў, да, і з гэтых 5700 чалавек большасць не будзе пакарана, а вось тых, хто трапіў у пастку права выбара, да, і на іх будзе доказная база. Яны стануць, ну, такім чынам, казламі адпушчэння. Я бы сказаў так, што мы не маем на дадзены момант легальных і нават і нелегальных магчымасцяў казаць пра тое, што мы будзем вось гэтых людзей караць там ці штосьці зрабіць. Але, на маю думку, натуральна, што тыя людзі, дзе ёсць факты устаноўленыя, тое, што яны удзельнічалі ў фальсіфікацыях, яны павінны адказаць за гэта перад законам. Тыя людзі, якія, на нашу думку, удзельнічалі і маюць сумнеўную рэпутацыю, маецца на ўвазе, што удзельнічалі ў выбарчым фарсе на працягу 20 апошніх 3 год, значит, адпаведна, яны не маюць маральнага права удзельнічаць надалей у працы выбарчых камісіях любога ўзроўню. Фактычна, гэта можна назваць такого кшталту ілюстрацыі. Я б яшчэ хацеў вярнуцца далей, і бо ёсць яшчэ шмат цікавых досыць параўнанняў адносна нашых паралеляў паміж 14 і 18 гадамі. Значит, і гэта якраз такі тое пытанне, дзе я спыніўся, гэта пра тое, ці хопіць людзей, каб у камісіі там включаць і гэтак далей. Ёсць такія у гэтым 18 годзе званочкі, што хтосьці хоча запусціць існуючую палітычную сістэму. Так? І на чым гэта сказваецца? Запусціць, каб пачалі працаваць партыі. Так, і мы ўжо бачым, што актывізаваліся як мінімум 3 праўладныя партыі, таму што мінулыя выбары яны вылучалі 442 кандыдаты ў дэпутаты, то ў 2018 годзе гэта ўжо 695, і калі па лічбах, то мы бачым, гэта камуністычная партыя, ліберальна-дэмакратычная партыя і рэспубліканская партыя працы і справядлівасці. Фактычна, напрыклад, апошняя, гэта партыя, пра якую ніхто не чуў, ніхто не ведае, але яна заўсёды была недзе на паперы. Там сацыяльна-спартыўная? Так, але глядзіце, што адбываецца. 55 чалавек было, вылучылі 143, рост у 3 разы. Ліберальна-дэмакратычная партыя. Было 125, вылучылі 224, рост фактычна ў 2 разы. Камуністычная партыя Беларусі было 253, вылучылі 317, рост 1,5 разы. А цяпер бярем спектр, да чаго яны належаць. Першае, праўладныя камуністы. Другія, праўладныя лібералы. Трэцяе, праўладныя сацыял-дэмакраты. І каго тут не хапае? Не хапае
консервативной партии. Фактично можна казати, що Білорусь потенційно може зайняти эту нішу, і фактично ми бачимо узор Росії, по якому от це рухається наша політична система. І на що це робиться? Тому що все ж таки, не глядячи ні на що, от улада починає розуміти, що треба переформатувати політичну систему в Білорусі, щоб запрацювали партії, щоб хоча б проуладні партії щось вирішали, і ми міркуємо, що не за горами зміни у виборчому законодавстві, де ми будемо мати голосування або по змішаній системі, або по пропорційній. Спадар Лев Федорович, до вас, апошнім пытанням у гэтым блоку, калі вы не супраць. Яно з сацыяльных сетак і тычыцца крымінальнага мінулага кандыдата. Вось Ігор казаў, што шмат партыяў зараз пайшло на выбары, і там досыць цікавыя персонажы, насамрэч. Прыкладам, я працытую, не называючы партыю. Вось што піша у сацыяльных сетках адзін з кандыдатаў. Какие выдающиеся личности баллотируются на выборах от такой-то партии. Кто за грабеж судим, кто за хулиганство, кто за кражу? На ваш взгляд, имеет ли право баллотироваться в депутаты человек, имеющий такую судимость? Я скажу так, калі эта судимость погашена, то мае. Але люди повинны ведаць, за кого яны галасуюць. Я не думаю, что калі было свободное волевыявление, что наши громадяне стали голосовать за человека, які адзначыўся грабежом ці яшчэ чымсьці таким. Але закон есть закон, калі судимость пагашана, лічыцца, што яе няма. А ці не ёсць гэта сведчаннем такой вось дэградацыі палітычнай сістэмы, калі былыя там грабители, ці хулиганы ідуць ужо ў дэпутаты? Я думаю, что так. На Украине президент был больше судимых. Я думаю, что это скончилось, до речі, не вельмі добра. Я думаю, что вось гэта дэманструе сталасць грамадства. Калі грамадства стала, яно у стане вызначыць, хто можа прадстаўляць інтарэсы, хто не можа. Я допускаю такія выключэнні. Можа, чалавек недзе у маладосці там сядзеў за бойку нейкую ці за хуліганство, і зараз ён уже давно про гэта забыў, ён нармальны чалавек і можа нават быць і дэпутатам. Але гэта патрэбна, каб вырашалі самі выбарцы. Дзякуй вялікі. З намі былі Леў Марголін і Ігор Барысаў, а мы вернемся ў нашу студыю о 19 гадзіне. Сачыце за эфірам.